паэтка і перакладчыца з Беларусі, якая цяпер жыве ў Берліне. Я прыехала на фестываль «Блізкі ўсход» уже не першы раз. Гэта моя, напэўна, другі раз або трэці раз. Тут я прэзентавала свае кнігі. Адна з іх – гэта «Рэж гісторыю сабой», кніга вершаў і калажу, якая зусім недавно выйшла ў Берліне, у берлінскім выдавецтве «Лютён Фрёліх», адразу на двух мовах, па-беларуску і па-нямецку. І мне вельмі прыемна, што таксама у нейкай ступені калажы зрабіліся таксама такім візуальным складнікам сённяшняга фестываля, таму што я бачу, што выданне блізка, выданне, якое ўжо які год выходзіць, робяць маладыя акторы і акторкі, валантэры і валантэркі. У гэтым выданні вельмі шмат таксама калажаў. Вось гэта мои калажы. Таксама падчас фестывалю адбылася невялікая выстава, невялікі вернісаж маіх калажаў, якія прывезлі спецыяльна з Берліна. І можу сказаць, што гэта першая выстава калажаў наогул. Таму для мяне гэта вялікі гонар, і мне страшна падабаецца прыязджаць у Люблін у гэтыя зімовыя дні, насычаныя творчасцю, насычаныя думаннем, насычаныя размовамі, уражаннямі, эмоцыямі. І дзякуй вялікі за гэтую магчымасць.